Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Kyrie eleison, Христе eleison, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче з неба Божа, смилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, смилуйся над нами, Духу Святый Божа, смилуйся над нами, Святая Тройца Единый Божа, смилуйся над нами, Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молись, Мати ласки Божией, за нас молись, Мати милосердности, за нас молись, Мати пречистая, за нас молись, Мати беззаконная, за нас молись, Мати непорушная, за нас молись, Мати невинная, за нас молись, Мати наимилейшая, за нас молись, Мати найцудовнейшая, за нас молись, Мати доброй роды, за нас молись, Мати Створителя, за нас молись, Мати Избавителя, за нас молись, Пана наимудрейшая, за нас молись, Пана хвалы годная, за нас молись, Пана прославленная, за нас молись, Пана могутная, за нас молись, Пана ласкавая, за нас молись, Пана верная, за нас молись, люстра справедливости, за нас молись, столица мудрости, за нас молись, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молись, святыня хвалебная, за нас молись, святыня славная побожности, за нас молись, ружа мистичная, за нас молись, вежа. аздараўленне хворых, за нас маліся, прытулак грэшных, за нас маліся, суцяшальніца засмучаных, за нас маліся, успамога хрысціянаў, за нас маліся, каралева анёлаў, за нас маліся, каралева патрыярхаў, за нас маліся, каралева прарокаў, за нас маліся, каралева апосталаў, за нас маліся, каралева мучанікаў, за нас маліся, каралева веравызнаўцаў, за нас маліся, каралева панаў, за нас маліся, каралева ўсіх святых, за нас маліся, каралева без граху першароднага зачатая, за нас маліся, каралева ў неба ўзятая, за нас маліся, каралева ружанца святога, за нас маліся, каралева сем'яў, за нас маліся, каралева супакою, за нас маліся, каралева Беларусі, за нас маліся, каралева свету, за нас маліся. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciela i prasławne zastupnictwa Najświęciejszej zawsiody Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Не было табе месца ў нашых сэрцах ніколі. Езус, ведаючы няўдзячнасць нашых сэрцаў, якая пасля першароднага граху з'яўляецца прыроджанай, прыйшоў на зямлю і застанецца да сканчэння свету, каб за нас і ад нашага імя нястомна складаць падзяку Айцу Нябеснаму. Наша падзяка без Езуса не мела б вялікага значэння, бо за сваіх грахоў мы не ў стане належна дзякаваць Божай велічы. Толькі Езус, будучы чалавекам і адначасова сапраўдным Богам, можа годна складаць падзяку найвышэйшаму Пану. Кожная святая імша, кожнае эўхарыстычнае набажэнства, кожная хвіліна прысутнасці Езуса ў табернакулюме з'яўляецца вялікім, цудоўным актам падзякі Богу ад імя ўсіх стварэнняў. Езус у найсвяцейшым сакраменце хто перапрашае, дзякуе, праслаўляе, просіць ад нашага імя. Толькі Ён ратуе свет і кожную паасобную душу. Але Ён не выратуе нікога, хто ў гэтую пастаянную, бесперапынную падзяку Езуса не ўключаецца асабіста, свядома і з удзячнасцю. Наша задача не складаная, бо Ён робіць усё за нас, але не можа учыніць толькі аднаго: забраць нашу волю, прымусіць нас маліцца, складаць падзяку. Гэта я павінен зрабіць сам асабіста і свядома. Падзякую Пану Богу нашаму. Імшальная прэфацыя на кожны дзень дапамагае нам у гэтым цяжкім і такім прыгожым абавязку няспыннай падзякі ў еднасці з Панам нашым Езусам Хрыстом. Святар уздымае яго высока над нашымі галовамі пасля перамянення, каб мы паверылі, што Ён сапраўды прыйшоў падтрымаць нашыя сілы і прыняць нашу падзяку. Езу ў Эўхарыстыі, Ты прабываеш на зямлі ўжо 2000 гадоў, каб быць нашай падзякай Айцу. Я прагну складаць Табе маю вечную ўдзячнасць за вялікую ласку, якой да гэтага часу не ўсведамляў. Ты дзякуеш Айцу, бо я няўдзячны, бо маё сэрца халоднае, як лёд, бо я не дзякую. Чорная няўдзячнасць штурхае мяне пастаянна прад'яўляць прэтэнзіі Богу, майму найлепшаму Айцу. Сэрца Езуса, поўнае ўдзячнасці, дабрыні і любові, прабач нам, бедным людзям, нашу слепату. З гэтага часу я прагну змясціць маё беднае сэрца ў Тваім сэрцы, поўным любові да Айца і людзей. Абудзі ўва мне цноту падзякі, каб я ўсім маім жыццём праслаўляў Бога за Яго незлічоныя дабрадзействы, а асабліва за гэтую найважнейшую, за прысутнасць сярод нас Езуса Эўхарыстычнага. Хвала і падзяка у моманце кожным Езусу Найсвяцейшым Сакраменце. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму